Вітаю ўсіх, Лена Прыходзька, 18 траўня, заўтра, 19 траўня, 11 пасэд, 12 па Менску. Выбары афіцыйна павінны скончыцца, і камісія павінна афіцыйна іх спыніць і абвесціць папярэднія вынікі, размеркаваць мандаты, але глядзіце, якая сітуацыя. Дагэтуль камісія не ведае, дзе і як яна можа гэта зрабіць. То бок памяшканне для гэтага, якое мы запытвалі адразу, даўно ўжо запытвалі, яно дагэтуль для нас не арганізавана. І гэта спадарства я ўжо не ведаю, як назваць. Увесь наш велічэзны зорны райдар з камісіі складаўся з таго, што нам патрэбна простае памяшканне з экранам, з мікрафонам, з магчымасцю прамой трансляцыі на Ютубе Каардынацыйнай рады кожнага нашага крока і дзеяння, каб гэта было бачна на відавок і людзям у эфіры прамым, і тым прысутным, якіх запросяць на гэтае мерапрыемства, як гэта было ў мінулы раз. Журналістам, прадстаўнікам выбарчых суб'ектаў, назіральнікам. То бок проста зрабіць, як гэта было ў мінулы раз. І гэта вельмі важны поінт для нас, зрабіць гэта на відавок адкрыта, каб кожнае дзеянне, кожная лічба, кожнае слово было зафіксавана, таму што мы за празрыстасць працэсу. Дык вось, дагэтуль гэтыя простыя рэчы для нас Каардынацыйная рада не здолела арганізаваць. І ў мяне ўжо няма ні цярпення, ні словаў, увогуле нічога, каб даць нейкую ацэнку таму, што адбываецца. Я не ведаю, да каго звяртацца, я не ведаю, хто ў гэтай Каардынацыйнай радзе за што адказвае, але гэта трэш спадарства.